Прывітанне, мяне зовут Настася, і я заснавальніца дзіцяча-падлеткавага клуба «Спадчына» ва Вроцлаве. Наша асноўная мэта – захоўваць і распаўсюджваць беларускую культуру, а таксама вельмі важна зберагчы нашу ідэнтычнасць. Самае галоўнае, чым можа ганарыцца спадчына, гэта тое, што ўдалося ўтварыць сапраўдную, моцную дзіцяча-падлеткавую супольнасць, дзе дзеці, акрамя ўсяго, могуць знайсці сабе сяброў, аднадумцаў, падтрымку і бяспеку. Гэта дакладна тыя дзеці, якія вырастуць у сапраўдных, годных і сумленных беларусаў. Мы ладзім майстар-класы, лекцыі, гульні, кінапрагляды, мы ходзім з дзецьмі ў горы і на экскурсіі. Мы робім усё, каб нашыя дзеці помнілі, хто яны і чаму яны тут апынуліся. Я хожу у гэты клуб, бо тут я магу паразмаўляць па-беларуску, адчуць сябе беларусам. Мне было 13 гадоў, як я з'ехаў з Беларусі. Я шчыра нічога не памятаю адтуль. Памятаю свой астатні дзень у школе. І ўсё, больш нічога. Можа, рок таму я ведаў, на якой маршруткі ехаць да маёй школы, а зараз не ведаю. Я памятаю маіх сяброў. Тоже в Минску была зеленая ветка метро. И то, что там в Минску были поезда Штадлера. Разам з сынам мы пераехалі ва Вроцлаў, таму што ў Беларусі няма месца смелым і сумленным людзям, якія наважыліся адстойваць свой голас у 2020 годзе пасля прэзідэнцкіх выбараў. Мы абралі Вроцлаў, таму што гэта адзін з самых цёплых і прыгожых гарадоў Польшчы. Мне тут падабаецца. Вельмі файна. Але ў Мінску было лепей. А Вроцлав прыгожы горад, і едны мінус, że тут няма метро. У эміграцыі дзеці пачалі забываць беларускую мову, а з цягам часу як быццам бы сталі саромецца, што яны беларусы і беларускі. Вроцлав топ. Лучшее место, в котором я был за все мое жыццё. По сравнению с Гомелем, у которого я был до этого, это просто небо и земля. Аднойчы мы паехалі ў Розенталь, і там нам удалося арганізаваць і правесці цэлых 2 тыдні ў беларускамоўным асяродку. Дзецям гэта вельмі спадабалася. Калі мы павярнуліся ва Вроцлаў, то працягнулі нашыя сустрэчы. Такім чынам і з'явіўся наш клуб. Доўгі час мы не маглі зарэгістраваць нашу дзейнасць, але гэтае пытанне ўжо амаль што вырашана. І больш за ўсё нам неабходна асабістая прастора, бо нам дакладна не хапае гэтых 4-5 гадзін на тыдзень. Наша супольнасць толькі расце і развіваецца, дзяцей не становіцца менш, а таму з'яўляюцца новыя заняткі, новыя цікавасці, і мы папросту не змяшчаемся ў гэтыя гадзіны. То у нас зараз гісторыя будзе, трэба падрыхтавацца трошку. Полацкі, калі волею лёсу апынуўся ў Маскве у сярэдзіне таго цяжка крывавага 17 стагоддзя, ён там быў самым адукаваным чалавекам ва ўсёй дзяржаве. Калі ён адчыніў сваю друкарню, то колькасць друкарняў адразу падвоілася. Ва ўсёй дзяржаве ў рускіх была адна, а стала 2, дзякуючы нашаму суайчынніку. А ў Рэчы Паспалітай в радзіме нашых продкаў было 134 тады друкарні. Адчуйце розніцу ад карты. Мне интересно развивать культуру Беларуси. Хочется, калі б размаўлялі больш па-беларуску, калі б наша культура была чуть больше. Вот. Па-беларуску размаўляем, трохі палепшыўся мой
пойдем по-беларуску, беларускай мовы. Мовы блытаюцца, мовы. Па-першае, трэба выдыхнуць і зразумець, што гэта натуральная з'ява. І нікуды, на жаль, але мы ад яе пакуль што не дзенемся. Па-другое, трэба падвышаць матывацыю ў зацікаўленасці сваёй роднай мовай у дзяцей. І ў нашай спадчыне мы гэта робім праз тое, што даём дзецям нейкія унікальныя магчымасці пры выкананні пэўных умоваў. А умовы простыя. Рэгулярнае наведванне клуба і вывучэнне беларускай мовы. Мы выяўляем і развіваем таленты дзяцей, таксама дапамагаем рэалізоўваць іх ідэі, іх задумкі ў жыццё. Калі дзеці добра спяваюць альбо займаюцца музыкай, таксама мы шукаем, каб з імі працавалі такія куратары, якія бы развівалі бы гэтыя таленты і пасля на перспектыву з магчымасцю выступаў. Вось такім чынам у нас з'явіўся рок-гурт «Навошта». Мы так пра яго асабліва не расказвалі яшчэ, але ўжо хутка інфармацыя будзе. Мы стараемся прасоўваць нашу моладзь, даць ім як мага больш у межах нашага клуба. Дык я ж не пытаюся, ці любіце вы яе, ці не любіце. Я ж пытаюся агулам, ці добрая, ці патрэбная гэтая справа, ці трэба вучыцца. Ці невукамі будзем хадзіць. Ну трэба, але мне лень. Но, Лянотка. Я не ведаю, што параіць людзям, якія хочуць адкрыць курсы па вывучэнню беларускай мовы, бо гэта нешта з афіцыйнага і фармальнага, а мову нельга прымусіць любіць. Можна толькі зрабіць такія умовы, каб людзі і дзеці цягнуліся самі да свайго роднага беларускага. Бо гэта моя родная мова. Яна мне вельмі падабаецца. Ось. Я не магу забыць тое, што мае продкі, чаго мае продкі дабіваліся, каб гэтага не забылі. Я таксама не магу гэта забыць, таму вучу беларускую мову. Канешне, я планую павяртацца ў Беларусь, а ўся наша праца, якая звязаная са спадчынай, гэта своеасаблівая падрыхтоўка. Нам усім абавязкова трэба вярнуцца. І нашым дзецям таксама. Але ўжо з пэўным досведам і разуменнем, у якой краіне мы хочам жыць. Не ведаю, ці планую я вярнуцца ў Беларусь, але хіба не. Бо тут у Еўропе больш магчымасці. Не ведаю. Хацелось бы так-то. Я не хочу вяртацца ў Беларусь, бо тут мені сподобалося жыць, але хочу раз на якийсь час прыязджаць у Беларусь. Просто да знаёмых і сяброў. Так, планую. Калі ўсё зменіцца, я поеду обратно ў Беларусь і буду дапамагаць адстройваць гэту краіну зноў. Калі я атрымаю образование, то можа вруцюсь дадому. Раз, два, три, 4, 5, 6, 8, 9. А самае галоўнае, што Якуб Колас гэта не спартсменка.